Усіх вітаю! Даўно мы з вами не сустракаліся. Так даўно, што пачалася хваля адпісак. Ну а тыя, хто нарэшце дачакаўся, лавіце зімняе, але цёплае сямейнае відэа. Хто забыў ці не ведаў, мяне завуць Ваня, і на гэты раз мы едзем у прэфектуру Нагану. До Нагану мы пакуль яшчэ не даехалі. Это у нас прэфектура Айчи, город Инуяма. Ну вы такие географы, что я вам думаю, не важно. А ось зараз вам прыгожую дзяўчыну покажу. Да і хлопцы таксама. Як у Кіёта. А чаму тут як у Кіёта? А таму, што гістарычная такая вуліца, квартал, якая вядзе да замку. Это у нас смажаныя рыс такі, онігірі, які онігірі. Ну давай, смачна есці тобі. А ідзем мы вунь туды, бачыце там замак на гары Інуяма. Інуяма перакладаецца як Собака-гора, ці собачая гора. Ось я люблю бабуль таких, жанчын японскіх у сапраўдных кімано, не ў турыстычных, які ў аренду бяруць, а ось у сваіх. Дарэчы, памятаеце, як некалькі відэа таму, а гэта год таму, расказваюць пра такія шары. Ось тут ён такі ўжо не зялёны, такі, ну яшчэ зялёны, но хутка будзе карычневы. Хто не памятае, гэта значыць, што тут прадаюць саке. Ось яшчэ такая японская асаблівасць, бачыце, носяць на руках сабак. І такіх сабак, в прынцыпе, не самых маленькіх. Ён жа сабака, ён павінен бегаць, выратоўваць гаспадара. У яго на спіне, дарэчы, напісана Іну. Гэта сабака. Якраз з-за назвы гары Інуяма. Што, Анька, спужалася? Сабак тут, як і людзей, у гэты дзень было нямала. Бо дзень асаблівы, 1 студзеня, Новы год. У японцаў ёсць традыцыя хацумоды. У першыя дні Новага году наведваць сінтаійскія свяцілішча, купляць амулеты, пісаць пажаданні, чытаць прадказанні, ды і проста заражацца пазітывам. Пад замкам Інуяма якраз знаходіцца храм Санко-Інары. Невялікі, але прыгожы і крыху незвычайны. Атмасферу дадавалі і людзі ў кімано. Як японцы, так і замежнікі. Абавязковы элемент любога свяцілішча – тэмідзуя, павільён для мывання рук. Бамбукавым кошыкам хісяку спачатку апалосківаюць левую далонь, потым правую, затым левую рукой прапалосківаюць рот, потым зноў моюць левую руку і ў канцы трэба нахіліць кошык на сябе і змыць бруд з ручцы. Юрка разбудил себе белоруса. Покажи. Папе дашь? А вось і сам замак. Не вельмі вялікі, не вельмі прыгожы, ды не вельмі вядомы. Тады навошта мы тут? Па-першае, ён нам па дарозе, а прыпынак зрабіць трэба было. Па-другое, ён адчынены, пры тым, што на Новы год Японія звычайна не працуе. Па-трэцяе, ён адзін з 12 сапраўдных замкаў. Усе астатнія гэта сучасныя будынкі.
А я паставіў мэту наведаць усе сапраўдныя замкі. Таму праехаць міма мы не маглі. Ну, дабрацца было нескладана, а вось зайсці... Чарга была як і на вуліцы, так і ўнутры. А ўнутры пустыя пакоі і калідоры. І вельмі халодна, асабліва нагам, бо хадзіць трэба без абутку. Чарга была, бо лесвіца адна. Каб падняцца, трэба чакаць, пакуль спусцяцца. Пляцоўка агляда мяне таксама не ўразіла. Мабыць, проста стаміўся ад чакання і холаду. Як яго завуць? Ужо галодныя, пакуль тут стаялі, прагаладаліся. Досвід так сабе, шмат сёння людзей. Маглі у сам замак і не заходзіць. Ну, нічога, вам паказалі, самі паглядзелі, едзем далей. А гэта не расізм? Мы хотели пообедать в неким таким традиционным ресторане, вам показать. Народу столько подъехало. Мы еще поздно выехали и в замку стояли, больше, чем планировали. Короче, часу зусім нема, не поспеваем. Тому заехали просто на первую парковку на трассе и взяли фастфуд японский. Не люблю показывать вам ежу, але бывают там, были ранние запросы. Рис, курица, некая городнина, Анька, у нее удон. Ёшика там что взяла? Тонкацу, а Юрка мисокацу. Выбачайте. А Юрка крыху усіх тут позабирал. Хутенько обедаем и худшей спешаемся до наступного раза. Куды мы так заехали? Это у нас место называется Магоме. Такий музей под открытым небом. Але, мне падабаецца, што гэта все ж таки не дэкарацыя, гэта не дудуткі, гэта жылая вёска. Такая вось даволі доўгая вуліца, спуск, ці пад'ём. Вось тут Танукі нас чакае. Незразумела, ці дзяўчына, ці хлопец. Бо гэта быццам дзяўчына, але вось гэта быццам хлопец. Ну добра, у нас же все-таки інтэлектуальны пазнавальны канал, так? Дык вось пра Магоме. Гэта у нас горная вёска, старыя дамы. Ну, гэта не эпоха Эдо, гэта ўжо пазнее. Але выглядае вельмі прыгожа, вельмі атмасферна. Я вось за такую Японію. Токіо, конечно, мне таксама падабаецца. Але для мяне ў першую чаргу Японія вось такое.
Апошняе месца на сёння Нарай Дзюку. Нарай, як і Магоме, адзін з 69 пунктаў, якія звязвалі Эдо, гэта сучасны Токіё, і Кіёта у перыяд Эдо. На жаль, прыехалі ўжо ў цемры, усю прыгажосць і традыцыйнасць зацэніць было складана, але таксама цікава і атмасферна. Ну і Юрка разбудзіў усіх мясцовых, каб жыццё маліною не здавалася. Змянілі мы машыну, прыехалі ў самы горад Наган, у самы цэнтр. У нашай машыны летнія колы, а мы зараз у горы за снегам едзем. Ось, таму небяспечна. Взялі прыўз, я ўпершыню еду на прыўсе. Спачатку як сеў, было так. Я адчуў сябе нейкім веліканам. Непрыемна, непрывычна. Прыемна, непрывычна. Вельмі нізка. В принципе. Ну что, у всех добрый настрой, дети? А у вас? Осторожно, зайка моя. Мы нарешті приехали у зиму. Я спочатку был расчарованы, что на дворе сегодня такое шэрае, як заўсёды, куды мы не прыедзем. Гор не бачна, а горы тут даволі высокія, але снег пайшоў. І мне ўжо, в прынцыпе, все роўна, ўжо крыху сціх, але ось некалькі хвілін таму быў такі даволі моцны, атмасфера зімы прысутнічае. Ось, дзеці, як толькі мы выйшлі з машыны, ось пачалі адразу ныраць у снег. Юрка, мабуть, увогуле впершыню яго бачыць ужывую. А куды ж мы прыехалі? Куды мы ідзем? Мы ідзем на мапу глядзець. Хаця навошта нам іх глядзець, калі ось свае ёсць. Ну там такія. Дарэчы, мы адну ўжо побачылі. Нават на паркоўцы. Такая милая, давайте, кажа, фоткайте мяне. А потым напрыгнула на людей, ну, не каб ім там штосьці пашкодзіць, а каб забраць у іх ежу. Так што будьце асцярожны. Малпы гэта не сябры. Дзігокудані перакладаецца як пякельная даліна, бо тут ёсць геатэрмальныя крыніцы. Але турысты прыязджаюць сюды не зусім дзеля іх. Паназіраць, як у гэтых крыніцах пад снежнымі шматкамі грэюцца мясцовыя макакі.
елки, а за ими бярозки. Давно я такого не бачив. Аж распирає від почуттів. Вчора розпирало традиційної архітектури, а сьогодні від природи. Ну, от ностальгии, конечно, больше. А ось девушка відпочиває. Анька, ты ж не на пляже. Недалеко от парка с макаками знаходится Шигакоген, найвялікшы горнолыжны курорт Японии, які аб'ядноўвае больш за 20 лыжных паркаў і больш за 70 пад'ёмнікаў. У нас на лыжы і сноуборд часу ўжо не было, ды мы ты яшчэ экстрэмалы. Для нас ось такая горка, як Эверест. Глядзеў на Юрку з Анькаю і вяртаўся ў сваё дзяцінства. Мы уже вернулись до гостиницы нашей. Уже с Юрком сходили в онсен. Не с гэтым Юрком, а с гэтым Юрком. Сауну сходили. Юрка упершыню сходил в сауну, нават водой холодную облился 2 разы. Ось будем отпочивать, ну а завтра апошний день. Яркая. Раніцаю мы паехалі ў горад Нагану і наведалі чарговую старую гандлёвую вуліцу з ежаю і сувенірамі. Дарэчы, гэты рэгіён вядомы сваімі яблыкамі, таму ў крамах шмат тавараў, звязаных менавіта з гэтым фруктам. Пакуль маі штосьці куплялі, я глядзеў на дамы. На гэты раз вуліца прывяла не да замка, а да старажытнага будыйскага храму Дзэнкодзі, храму добрага святла. Заснаваны ў 7 стагоддзі, а ў 12 тут з'явіўся сам горад Нагану, як прыхрамавае паселішча. Комплекс вялікі, шмат розных аб'ектаў. Напрыклад, вось гэта зала Сутр, а за ёю галоўная зала. Пакланяюцца тут Будзе Аміда. Статуэтка з яго вобразам выстаўляецца на паказ раз у 7 гадоў. Нагану горад невялікі, усяго 360 000 чалавек. Прывакзальная плошча яшчэ выглядае як цэнтр, а праз 2-3 кварталы пачынаецца тыпічная японская правінцыя. Таму дзіўна пабачыць сярод прыватных дамоў і палёў вялізны бейсбольны, а за ім і футбольны стадыён.
Ну, можа, мы не экстрэмалы, але тое, што спартоўцы ў душы, гэта дакладна. Таму міма гэтага стадыёну праехаць мы не маглі. Чаму? Бо гэта алімпійскі стадыён. В прынцыпе, Нагану гэта першае японскае слово, якое пачуў. Да і з Нагану пачалося маё знаёмства з Японіяй. Чаму? Бо ў 98 годзе тут правадзілася зімняя алімпіяда. І гэта моя была першая алімпіяда, такая адэкватная. Потым таксама ў 98 я ўжо глядзеў чэмпіянат свету па футболе. Вось. Тут ёсць пліта з імёнамі, з усімі імёнамі медалістаў. Сярод іх ёсць і беларусы. Завяршаем нашу паездку тым, з чаго і пачыналі. Сапраўдным самурайскім замкам. Толькі калі замак Інуямы невялікі і не вельмі вядомы, то пра замак у горадзе Мацумото ведаюць усе японцы. Чорны колер, 5 паверхаў і блізкасць да Токіо робіць яго адным з самых папулярных замкаў краіны. Мне спадабалася тое, што з розных бакоў ён выглядае па-рознаму. Будынак 16 стагоддзя, другая назва замак Крумкача. Таму што чорны і таму, што дзве вежы па баках нагадваюць распраўленыя крылы. Асабіста мне ён нагадваў самурая ў панцыры, які сядзіць у позе лотаса. А шэрае неба над замкам дадавала адчуванне, што хутка пачнецца крывавая бітва. Як і ў выпадку з першым замкам, вонкава прыгажэй, чым унутры. Але мы зноў наступілі на тыя ж самыя граблі. Доўга стаялі ў чарзе і змерзлі ўнутры, бо моцны скразняк і зноў хадзілі без абутку. А на верхнім паверсе пляцоўцы ніякай не было, толькі вось такі цесны пакой. Затое нядрэнная музейная частка. Пакуль стаялі ў чарзе, разглядалі экспанаты і чыталі розную інфу. Цікава, што вось гэта спецыяльны пакой для сузірання месяца. У іншых замках пра такі панты я не чуў. Всё, замак зачыняецца, а гэта значыць, што час і нам ужо ехаць дадому. Так, Аніта? Калі вам спадабалася гэтае відэа, ставце вялікі палец уверх, пішыце каменты. Ну, ўжо падпісвацца вас не прымушаю, бо і сам не ведаю, калі выйдзе, ці выйдуць увогуле наступныя відэа. Ну, спадзяемся, што выйдуць. Ну, вось неяк так. Ну, а пакуль? Ну, а пакуль? Ну, а пакуль? Ну, пакуль? Пакуль.